Кажуць, Уляна Рыгораўна Захаранка, маці Юрыя, адмаўлялася верыць у смерць сына і чакала яго стуку ў шыбу да апошняга моманту свайго жыцця. Дачка генерала ў адным з інтэрв'ю пасля скажа, што паміраючы бабуля клікала Юрыя. Сваякам палітыка спатрэбілася гадоў 5, напэўна, каб паверыць у ягоную смерць. Страшна гучыць, але родныя Захаранкі зайздросцілі жонцы Геннадзія Карпенкі. Маўляў, тая магла пахаваць свайго мужа, а яны не мелі нават магілы. Нагадваю, мы канал «Загляне сонца». Сёння ёсць нагода паразмаўляць пра чарговага апанента беларускай улады, які, на жаль, загадкава знік у чорным 1999. Ад вас лайкі, каментары і падпіска. Безумоўна, калі бяспечна. А мы разганяемся. Будзе вельмі і вельмі цікава. Міша, давай адбіўку. Людзі, якія пражывалі 90-ы разам з Ганчаром і Захаранкам, казалі, што абодва палітыка былі супер упэўненымі ў сабе. І гэта датычылася ўсіх сфераў жыцця. Таксама яны былі супер упэўнены ў поспеху сваіх дзеянняў. Таму і не перасцерагаліся, то бок залішне не турбаваліся за сваю бяспеку. Пытанне бяспекі, калі выключна тэхнічна разглядаць гісторыю іх знікненняў, сапраўды не было прапрацавана. Пры гэтым ёсць сведчанне, што Захаранка прыўкрасна ведаў яго па суть. Прынамсі, наружку заўважаў дакладна. Любы дасведчаны міліцант быў на гэта здольны, а Захаранка, безумоўна, быў дасведчаным. Пазней Юлія Захаранка, зноў ж такі дачка палітыка, сустрэнецца з саўдзельнікам ягонага забойства Юрыем Гараўскім і распавядзе, як аднойчы бацька заўважыў нейкую машыну. Спецом збочыў у нейкі тупік, пасля выйшаў з аўто, падышоў да пераследнікаў і спакойна так зазначыў: кепска працуеце, хлопцы. Давайце, каб было больш адчувальна, уявім сабе Мінск і вуліцу Магілёўскую, якая да гэтага існуе недалёка ад ДС Дружная. Мне гэта даволі проста, бо тая Магілёўская перацякае ў Льва Таўстога, на якой я працаваў амаль 5 гадоў у рэдакцыі «Голсбай». Пасля яно пераўтварылася ўсё ў Трыбуна.com. 7 мая 1999 году познім вечарам Захаранка патэлефанаваў жонцы: «Грэй вячэру, я ўжо іду». Заехаў на аўтастаянку, на якой любіў зладзіць, як бы зараз сказалі, смолток з вартаўніком, і пайшоў сабе дамоў. Але не дайшоў. Невядомы схапілі яго, закінулі ў машыну і пагналі прэч. Больш Юрыя Захаранку ніхто ніколі не бачыў. Сам момант захопу засведчыла пара з вакна дому, тыпу нейкага вусатага мужика, запіхнулі сілай у аўтамабіль. Ён нешта там спрабаваў крычаць, але нічога не атрымалася, і ў выніку вся гэтая група з'ехала з месца падзей. Гэта ўсё пайшло ў следчую справу, якая чакана лягла мёртвым грузам і, канешне, нічым не скончылася. Пра крымінал ніхто не думаў і тады. Прадстаўнікі АПГ, тых, якія яшчэ не былі знішчаны да канца, працавалі брудна і эмацыйна. Распачыналі страляніну і пакідалі шмат слядоў. Плюс зазвычай не ладзілі такіх складана арганізаваных выкраданняў, калі ўсе удзельнікі павінны былі ведаць свае зоны адказнасці. Той ж Гараўскі пасля зазначыў, што Захаранка крэміявалі, а забілі непадалёк ад адпаведнага памяшкання, каб не было далёка куды ехаць. Давайте падзялюся невялічкім досведам пачаткоўца. Калі мне трэба, так бы мовіць, асвяжыць рэцэптары наконт Расіі, я гляджу інтэрв'ю Джахара Дудаева. Усё прекрасна чалавек расклаў яшчэ ў сярэдзіне 90-х. Дарэчы, мы маем адпаведны выпуск, паглядзіце яго, калі ласка, і падпішыцеся на канал. Калі вам патрэбны слушныя фармулёўкі пра лукашэнкаўскую Беларусь, ёсць кароткі відос са словамі Юрыя Захаранка. Вось ён, калі ласка, паслухайце і паглядзіце. Если ты не выполнишь мой любой указ, тебе наденут наручники. Это запугивание или не запугивание? Это стиль руководства президента. Более слабые ломаются, более сильных добивают, и делается послушная машина государственная, бездумная, щелкающая каблуками. Это страшно. Это страшнее фашизма. Захаранка ўсё разумел ужо тады, што каштавала яму жыцця, а не толькі кар'еры. Калі казаць пра тую самую кар'еру, дык давайце пачнем з вёскі Васілевічы на Гомельскім палесе. Там Юрась нарадзіўся, адтуль і прозвішча на А, і сваякі ва ўкраіне, і говор такі цікавы. Ён зусім не цураўся вясковай тэмы. Вось што ўзгадывала яго маці Уляна. Як Юра быў ужо міністрам, дык плуг цягаў. А калі хто ідзе, то дзівіцца: «Мікалаевіч, чаго гэта плуг цягаеш?» А ён:
Ну, гэта ж моя праца з дзяцінства. Служыў на Балтыцы тэрміновую службу, далей вышэйшая школа міліцыі ў Волгаградзе, пазней акадэмія МУС СССР. Па прафесійнай лініі пайшоў бадай усе ступені. Следак, кіраўнік следчага аддзелу, галоўны ў следчым управленні і ўрэшце міністр. Тут цікава, што на самім пачатку 90-х Захаренко быў ва ўправленні па барацьбе з арганізаванай злачыннасцю. То бок актуальная і небяспечная пасада як на той час. Бо рэаліі 90-х, новае жыццё, ну і не самыя простыя варункі працы. Карацей, не проста ў кабінеце сядзел і пагоны расціў. У 94-м, як і шмат хто, быў у камандзе Лукі. Ну, трэба зазначыць, што туды запрашалі. Не сам Лукашенко збіраў тую каманду. Меўся план стварыць такі марвел пераможцаў над старой бюрократычнай сістэмай. Захаренко, відаць, як і Ганчар з Лябедзькам, вырашылі, ну, чаму бы і не. Але цікава, што дыпламат Якавіцкі пасля зазначаў, маўляў, генерал уласных палітычных амбіцыяў не меў. У адрозненне ад таго ж Ганчара. Дарэчы, у нас ёсць адпаведны выпуск. Калі вам бяспечна, калі ласка, паглядзіце яго, упадабайце, пракаментуйце. Гэта будзе вельмі высокай зазнакай нашай працы. Дык вось, у Ганчара амбіцыі палітычныя меліся, а галоўнай мэтай Захаренкі была пабудова прававой дзяржавы, дзе ўсё нібыта па законе. 28 ліпеня 1994 году, адразу пасля перамогі, Лукашенко прызначыў Захаренку міністрам унутраных справаў. Пішуць таксама, што Юрась напярэдадні быў у роднай вёсцы Васілевіча. Працаваў сабе, калі раптам зазваніў тэлефон. Падняў нехта з радні, хіба племенніца, і паклікала: «Дзядзя Юра, цябе да тэлефону». Ён падбег, пагаварыў, а пасля імгненна пачаў апранацца. Сабраўся і з'ехаў. А праз пару дзён яго ўжо паказалі па тэлевізіі як міністр. То бок цалкам магчыма, і для самого Захаренкі гэта была нечаканая навіна. Тым жа летам, у жніўні, Лукашенко даў яму генерал-майора ўнутранай службы. Такія пасады па беларускім тагачасным законам дае ці пазбаўляе іх менавіта кіраўнік дзяржавы. Але ўжо ў 95-м паміж Лукашенкам і Захаренкам пачаліся цёркі. 16 кастрычніка Лука адправіў Захаренку ў адстаўку з паста міністра, прычым без адпаведнай санкцыі парламенту, што тады патрабавалася. Пазней Лукашенко панізіў Захаренку да палкоўніка і наогул выпер з МУС. Ужо прыгаданы аднойчы дыпламат Якавіцкі распавёў красамоўную гісторыю пра генерала. Яшчэ будучы на пасадзе, Захаренко трапіў з нейкай там дэлегацыі ў Великабрытанію. Ну, London is the capital of Great Britain. Ну і там давалі нейкія грошы на пражыванне. Па сённяшніх часах нібыта, ну, калі не капейкі, ну, не шмат. А тады цэлы заробак завачання на $30. Захаренко пайшоў і купіў магнітафон дачцэ, якой тады спомнілася 12-13 гадоў. Ну і магнітафон, на жаль, не працаваў. Той самы Якавіцкі узяўся дапамагчы. Пайшоў у краму, але там яго паслалі нахер, бо па брытанскіх мерках гэта быў, ну, самы танны кітайскі агрэгат. Ну і дыпламат тады прыкінуў, дакінуў сваіх грошаў на нармалёвую тэхніку, а самому Захаренко сказаў, што вось такім вось менавіта чынам памянялі ў краме. Інакш бы Захаренко адмовіўся ад, так бы мовіць, падачкі. Кажуць, Захаренко з вялікім непакоем адрэагаваў на рашэнне Лукашэнкі перападначаліць частку вайсковых падраздзяленняў унутраным войскам ужо праз некалькі месяцаў пасля пачатку свайго кіравання. Ва ўнутраных войскаў паліцэйскія функцыі. Навошта ім бронетэхніка? Ён што, са сваім народам збіраецца ваяваць? Такімі пытаннямі ў той час задаваўся генерал. Мы, ягоныя, так бы мовіць, нашчадкі, перажыўшыя, не ўсе, на жаль, перажыўшыя 2020 год, ведаем адказ на гэтае пытанне. Захаренко быў адным з першых, хто падмануўся і расчараваўся ў Лукашэнку і ў яго сістэме. Але спадару Юрасю актыўна прыгадваюць, што на час яго кіравання міліцэйскімі структурамі прыйшоўся разгон дэпутатаў Верховнага Савета, якія трымалі галадоўку ў 95-м годзе. Паводле дачкі генерала, бацька быў на аперацыі ў час разгону. Таму кіраваў яго выконваючы абавязкі. Ну і пасля Захаренко пераймаўся, але казаў, што яго асабістае сумленне ў гэтым пытанні чыстае.
Who knows, але хочацца ў гэта верыць. У кожным разе з міністра ён у неўзабаве паляцеў. Зразумела, Захаренку ламала ад усяго гэтага. Напэўна, сістэму ўлады і сілавых структураў ён уяўляў сабе крышачку па-іншаму. З таго часу паўзе гісторыя пра кампрамат ці кампраматы, якія ў Захаренкі былі на Цісянкова, а мо і не толькі на яго. У кожным разе, дзе гэты архіў і яго паперы, таксама ўжо ніхто не скажа. Нейкі час Захаренка не ведаў, што рабіць далей. Яго сярод іншага запрашалі ў Расію. Былі знаёмцы са школы і акадэміі міліцыі. Тыпу, дуй да нас, тут бізнес і крутыя бабкі. Той думаў і вагаўся, але зрэшты-рэшт пашоў у апазіцыю і партыю АГП, аб'яднаную грамадскую партыю. Тады там сабралося шмат яскравых палітыкаў. Гэта быў пазнавальны чалавек. А колішні міністр, вайсковая выпраўка, голас, увесь гэты шарм. Міліцыянты, якія далей яшчэ працавалі, не саромеліся сяброўствам з ім і добра казалі пра яго. Ужо пазней гэта стане табу. Мелася тэма са стварэннем саюза афіцэраў. Ёсць думка, што акурат гэта найбольш і напалохала ўладу. Як казал былы памочнік Карпенкі і былы кгбіст Костка, палітыкі, маўляў, пагавораць і ўсё. А калі чалавек сілавікоў, то ён жа зробіць. І гэта ўжо вельмі і вельмі небяспечна для апанента. Стварэннем афіцэрскага аб'яднання займалася трыада з Захаренкі, прадстаўніка міліцыі, Косткі, спецслужбы і барадача. Гэта армія. Яны ў тым ліку думалі пра стварэнне рэзерва з маладых адданых радзіме і яе законам сілавікоў. То бок, зразумела, што для ўлады гучыць супер небяспечна. Колішні прэм'ер-міністр Беларусі Міхал Чыгір так узгадываў пра Захаренку. Ён быў вельмі папулярны сярод міліцыянтаў. Я часта быў разам з Юрасём, мы ездзілі на аўтамабілі, сустракаліся з міліцыянтамі, і я бачыў, як яны добра да яго ставіліся. Гэта сапраўды непакоіла кіраўніцтва краіны, бо такі ўплывовы чалавек мог падштурхнуць да невыканання загадаў зверху. Калі мяне арыштавалі, Захаренка пашоў у следчы камітэт і запытаў у былых падначальных: «Што вы робіце? Прыйдзе час, калі за гэта давядзецца адказваць». Захаренка часам не цырымоніўся, сапраўды не цырымоніўся ў фразах, тыпу «павесім парушальнікаў закону на фанарных слупах». Мог гэта і па тэлефоне сказаць, ведаючы, што яго слухаюць, то бок, наўмысна гэта зрабіць. Захаренка яшчэ паспеў выступіць з дакладам пра карупцыю сярод вышэйшых дзяржасобаў. Чалавек валодаў факталогіяй, і Лукашэнку, відаць, гэта таксама раздраконіла, бо заўжды ўзнікала пытанне: а што ў яго яшчэ ёсць, калі гэта цэлы былы міністр МУС, у якога не толькі назапашаны матэрыял, але і актуальныя сувязі сярод дзейсных сілавікоў. Пішуць, Захаренку неаднойчы прапаноўвалі купіць то вялікай кватэрай на праспекце Машэрава, то пасадай амбасадара ў Швейцарыі. Мара, напэўна, кожнага чалавека ў тыя 90-е даволі бедныя гады. Але Юрась такой мовы не разумеў і не прымаў. Узгадайце гісторыю пра магнітафон хаця б. І лепш за Швейцарыю Юрась успрымаў сваю родную вёску Васілевіча, куды наязджаў ажно да самай гібелі. Маці Захаренка ўзгадывала пра вясну 1999 году. Юра прыязджаў да мяне 5 траўня, за 2 дні да яго знікнення. Ён кажа: «Маці, я прыеду зноў 11-го і будзем саджаць агарод, будзем усё ладаваць». А ён як паехаў, дык і сёння няма. А дзе ён? Нічога я не адчувала, бо бачыла, што ён нічога нідзе не скраў. Нічога ў мяне няма. Праўда, сам ён сказаў гэтак. Сказаў: «Мама, у выпадку, калі я загіну, дык толькі праз яго. А гэта праз Лукашэнку». Тыя словы я ніколі не забуду. Дарэчы, у тым самым 99-м у Захаренка нарадзіўся унук Кірыл, якому дзед жартам аднойчы сказаў: «От памру, будзеш на маёй магіле крапіву збіваць». Хто ж ведаў, што не будзе нават магілы? Хто ж ведаў, што унук ніколі не пабачыць дзеда і вырасце грамадзянінам Нямецчыны? Менавіта туды, а дакладней у Мюнстер, з'ехала сям'я генерала. Маці Захаренка засталася на радзіме ў Васілевічах. У пакоі сына жанчына зрабіла такі сабе алтар памяці з яго здымкамі. Уляна Рыгорна памерла ў 2018 на 95-м годзе свайго жыцця, так і не дачакаўшыся сына. Давайте яшчэ раз пра Кірыла, унука Захаренкі. Аднойчы малы ішоў са школы, гэта было ўжо ў Нямецчыне, і распавядаў сябручкам. Маўляў, мой дзядуля быў генералам. Ты толькі пасмяяліся ў адказ. А мой міністрам, а мой кайзерам. Бо не тое, што яны там суперзлыя. Проста дзеці не вельмі верылі, што вось так на чужыне можа жыць генеральская сям'я.
маўляў жа, цёплае месца, а сем'і людзей з такімі пасадамі добра ўладкоўваюцца ў розных краінах, але не. І Кірыў казаў абсалютную праўду. Тую праўду, якая здарылася з нашай краінай. Чаму забілі менавіта Захарынку? Напэўна, каб яго былыя калегі і сілавікі ведалі і бачылі, так будзе з кожным. З Петра Юрася улады, натуральна, баяліся. Мог павесці за сабой спецслужбы. У ім бачылі вялікую сілу. І гэта была годная такая, халодная, спакойная сіла. Без агрэсіі, крыкаў і махання рукамі. З сённяшніх пазіцыяў хочацца сказаць, Захарынка трэба было рабіць усё не так. Не саюзы там нейкія, а ячэйкі са зброі, не мітынгі, а нейкія там прамыя дзеянні. Але ў 99-м годзе мала хто мог сабе ўявіць, што гэта за сістэма такая будуецца і наколькі далёка яна зможа зайсці. Ну і, канешне, варта нагадаць, злачынстваў у мінулым не бывае, не існуе, калі іх удзельнікі не прыцягнутыя да адказнасці. Мне застаецца вам нагадаць, што мы канал «Загляне сонца». Дзякуй за вашу актыўнасць і за тое, што вы прагаласавалі, каб мы зрабілі менавіта гэты выпуск. Калі падабаецца мая творчасць, творчасць Сашы Івуліна, падпішыцеся, калі ласка, на наш агульны Buy Me Coffee. Ці пачастуйце нас кавай. Будзем вельмі удзячным. Ну і галоўнае, давайце беларусець разам.